частка плюс эта нота. Будля. Колючий вожик. Вядома, снарады яго больш цікавяць, чым нейкія крупы. А обезьяна как будет По-беларуску. Тут кнопочку не нажимаете. Так, Дикое поляванне. Кожны дзень раблю гэта. Не будзе крапіва другі раз. Гэта птушка, якая вельмі похожа на вороб'я. Цяжкавата. правильно говорить по-белоруску крапива, а не крапива. 11, а не 11. Маленькі, а не маленькі. Толькі так і не інакш. У эфіры інтэлектуальна-забаўляльная праграма «Сваімі словамі». Я Алена Траценко, і мы пачынаем. Сёння правяраць на трываласць свае веды па мове і літаратуры, а таксама выпрабоўваць сваю рашучасць і вытрымку будуць Валерыя і Алёна, Роман і Анастасія. Добрый дзень! Добрый дзень. Я студэнтка 4-го курса машынабудаўнічага факультэта і працую ў гарадскім часопісе «Вавёрка». Гэта дзіцячы часопіс, Валерыя? Не, гэта часопіс для ўсіх. Мы асвятляем усе галоўныя мерапрыемствы горада. Калі ласка, Алёна. Я працую вядучай, вакалісткай, захоплююся псіхалогіяй поспеху і йогай. Ой, якая рознабаковая асоба. Дзякую вам вялікі. Роман. Прывітаю, я працую ў дэпартаменце аховы. Коротка і вельмі сур'ёзна. Стрыманы Роман, дзякуй. І Анастасія, калі ласка. Добрый дзень. Я з'яўляюсь кіраўніком студыі вакала. Працую настаўнікам у коледжа мастацтваў. Шановныя ўдзельнікі, за ходам нашай гульні будзе сачыць мовавед, пісьменнік Святаслаў Крупенька. Яго парады дапамогуць нам сваімі словамі валодаць больш дасканала. Шчыра вітаю удзельнікаў нашай сённяшняй гульні віктарыны сваімі словамі. Шанаванне і вам, дарагія нашы тэлегледачы. Зычу трапных адказаў гульцам і цудоўнага настрою усім нам. Думайце па-свойму, па-свойму кажыце, родным словам даражыце. І памятайце, у мяне ў кожнай кішэньцы ёсць балаў па жменьцы, 30 балаў усяго. Той, хто здольны эксперта здзівіць, тыя балы зможа ўхапіць у канцы праграмы. Таму старайцеся, шчыруйце, і балы будуць вашыя. Гуляем? Як кажуць беларусы, адна галава добра, дзве лепей. Удваіх лягчэй дамовіцца і прыйсці да адной высновы. Не бойцеся даваць адказы. Вось такі мілагучны сігнал дапаможа вам зразумець, што вы на правільным шляху. Памылковы варыянт будзе пазначаны інакш. Каб паспяхова справіцца з першым заданнем, трэба ведаць яго ўмовы. Давайце з імі пазнаёмімся. Каманды падбіраюць да пэўнага слова сваё, каб атрымалася словазлучэнне ці аснова сказа. Падае сігнал каманда, якая першай здагадалася. За кожны правільны адказ 10 балаў. Я прапаную вам назоўнік, вы падбіраеце да яго прыметнік. Першае слова «млын». І першымі былі Анастасія і Роман. Хто ж будзе адказваць, Роман ці Настя? Калі я правільна ведаю, млын жалезны. Хутчэй з дрэва, драўляны млын, стары млын, вялікі, вадзяны, закінуты. Нічога страшнага, наступнае слово «акуляры». А вось тут Валерыя і Алёна. Бабуліны акуляры. Гэта правільны адказ. Акуляры могуць быць і бабулінымі, і татавымі, і сонечнымі, і дзіцячымі. Наступнае слово «маладосць». Анастасія, Роман, якая бывае маладосць, калі ласка? Вясёлая маладосць. Гэта правільны адказ. Малайчына, бестурботная, шалёная, творчая і вясёлая, вядома, зерне. Валерыя і Алёна. Зжатае зерне. Гэта каласы можна зжынаць. Ага. Зерне можа быць дробным, буйным, сухім, пшанічным і нават прарослым. Цяпер я прапаную вам прыметнікі. Вы да іх падбіраеце назоўнікі. Калючы. Калі ласка, Анастасія і Роман. Колючий вожик. Гэта
правильны адказ. Малайчына. Няхай будзе вожык калючым. Гэта лепей, чым позірк калючы, правда? Наступны прыметнік фальшывая. Ага, спецыялісты па фальшыўках Анастасія і Роман, калі ласка. Фальшивая усмешка. Такое бывае, сапраўды. Усмешка і папера, і купюра, і монета. Дзікае. Валерыя і Алёна, калі ласка. Дикое полявание. Хочется добавить короля Стаха? Гэта правільны адказ. Малайчына, Валерыя, згадала твор мастацкі Владзіміра Караткевіча. Добра. І яшчэ адзін прыметнік мужчынскага роду. Духмяны. Анастасія і Роман. Духмяны пах. Гэта правільны адказ. Дзякуй. Часцей за ўсё гэтым словам апісваюць хлеб, бохан, духмяны хлеб, духмяны каравай, духмяны бохан і напой. Дзякуй. І яшчэ частка выпрабавання. Я вам прыслоўе, а вы падбіраеце дзеяслоў. Упершыню. Валерыя, Алёна, калі ласка. Упершыню здарылася. Гэта правільны адказ. Яшчэ 10 балаў вашы. Упершыню бачыць, упершыню сустрэцца і паспрабаваць таксама можна упершыню. Наступнае прыслоўе. Стрымгалоў. Насця і Роман. Імчацца стрымгалоў. Гэта правільны адказ. Бегчы, імчацца, ляцець па-суседску. Алёна і Валерыя. Дапамагчы па-суседску. Цудоўны варыянт. Дзякуй. Завітаць, пагаварыць, падтрымаць па-суседску. І яшчэ адно прыслоўе. Увысь. І зноў Алёна і Валерыя. Ляцець увысь. Цудоўна. Малайчына. Ляцець, глядзець, узвіцца увысь. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем. І на гэты момант у нас нічыя 50-50. Першы этап пройдзены паспяхова, а цяпер паглядзім, як сяброўская падтрымка працуе на адлегласці. У гэтым гульнявым эпізодзе удзельнічаюць два сапернікі, якія прадстаўляюць розныя пары. Але спачатку мы пазнаёмімся з умовамі конкурсу. Сапернікі тлумачаць сэнс хітрых беларускіх слоў, выбіраюць з 4 варыянтаў адзін правільны. Адказвае гулец, які першым падасць сігнал. За кожны правільны адказ 10 балаў. Вы ўжо зразумелі, каб удзельнічаць у гэтым конкурсе, сапернікам трэба будзе выйсці на сярэдзіну студыі. Хто пойдзе ад вашай каманды? Валерыя, Алена? Алена. Алена першая, Роман, Анастасія. Я пойду. Калі ласка, праходзьце. Роман, Алёна, першае слово для вас. Груца. Што гэта? Печ, крупы, снарад або частка цела. Роман націснуў на званочак. Груцар – гэта снарад. Ну што яшчэ мог адказаць сапраўдны хлопец? Ну, вядома, снарады яго больш цікавяць, чым нейкія крупы. Груца – гэта ячменныя крупы, або яшчэ так называецца каша з гэтых самых круп. Наступнае слово для вас. Басетля. Гэта кантрабас, босы чалавек, насякомая ці абутак. Басетля – гэта абутак. Гэта няправільны адказ. Шкада, але мы вас падтрымліваем. Басетля – гэта струнны смычковы інструмент. Гэта кантрабас. Наступнае слово для вас. Альяс. Што гэта? Дамоўленасць, блінок, пабудова або расліна. Роман. Я лічу, што альянс – гэта дамоўленасць.
Дыпламат Роман вырашыў, што гэта дамоўленасць, і зноў у нас неправільны адказ. Шкада. Альяс – гэта расліна з тоўстымі, прадаўгаватымі, калючымі лістамі. Алоэ по-руску, альяс по-беларуску. І яшчэ одно слово. Кічка. Што гэта? Павозка, галаўны ўбор, спрэчка ці мяккі хлеб? Аленачка? Я лічу, што кічка – гэта галаўны ўбор. Ура! У нас правильный отказ. Віншуем вас, Алена. Святочны галаўны ўбор замужняй жанчыны. Ну вось, Роман. Толькі пачаўся конкурс і ўжо скончыўся. Ваши аплодисменты праходзьце, калі ласка. А Леру і Анастасію запрашаем. Валерия, Анастасия, ну вам трошки прасцей. Вы ўжо ведаеце, што трэба рабіць. Першае слово для вас. Кушнер. Гэта плуг, частка адзення, салдат або рамеснік. Лера, няспешна, калі ласка. Кушнер – гэта частка адзення. Не, Лерачка, кушнер – гэта рамеснік, які вырабляе шкуры на футра і шые з яго. Наступнае слово – лейцы. Гэта цукеркі, рамяні, так называюцца пагоны або рэйкі. Анастасія, калі ласка. Я лічу, што лейцы – гэта рэйкі. Не, Анастасія, лейцы – гэта вяроўкі, рамяні для кіравання коньмі ў запрэжцы. Магчыма, наступнае слово каму-небудзь прынясе балы. Паходня. Што гэта? Гэта факел, сумка, вандроўка ці палатка. Па чарзе, дзяўчаты, Лера цяпер. Паходня – гэта сумка. Ну, правильно, трэба браць паходню з сабою, каб у яе класці ў краме той тавар, які набыў. Не, дзяўчаткі, паходня – гэта пераносны ліхтар, факел. І яшчэ одно слово, увага, гарышча. Гэта смутак, гэта верх, месца пад дахам або вогнішча. Настя? Гарышча – гэта месца пад дахам. Правильный адказ у нас. Гэта прастора паміж столлю і дахам. Тое, што расіяне называюць чердак. Дзякуй і вам, дзяўчаты, малайцы! Шановныя ўдзельнікі, ну а цяпер давайте паслухаем нашага эксперта Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, пачалі сёння гульню вельмі добра. Трапна долучылі свае словы да прапанаваных вядучай. Тут атрымаліся вельмі цікавыя словазлучэнні, і стрымгаловы імчацца, і па-суседску дапамагчы, а усмешка атрымалася фальшывая, але гэта таксама хораша. А хітрыя словы, на тое яны хітрыя, каб так лёгка не давацца. Але ў вас атрымалася нядрэнна. Ажно 2 з іх вы адгадалі правільна. Пачувайцеся смялей, а мы пойдзем ужо далей. Гульня ідзе, становішча не мяняецца. У нас па-ранейшаму нічыя, 60-60. Трапныя народныя выразы яскравыя і вобразныя. Узбагаціць імі сучаснае маўленне дапаможа наступны конкурс. Увага, яго ўмовы! Каманды вызначаюць правільнае тлумачэнне фразеалагічных выразаў. Адказваюць па чарзе. Кошт правільнага адказу – 10 балаў за один фразеалагізм. Шановныя ўдзельнікі, зараз на экране з'явяцца 2 графічныя пакункі. У кожным з іх 4 фразеалагізмы і 4 іх значэнні, якія трэба будзе супаставіць. Складанасць у тым, што, па-першае, выразы з'явяцца не ўсе разам, а па чарзе. А па-другое, толькі напрыканцы выпрабавання вы даведаецеся, ці ўдалося вам пазбегнуць памылак. Дарэчы, адно і тое ж тлумачэнне можна выкарыстаць і двойчы, але ў такім выпадку балаў за правільны адказ будзе толькі 5. Дзяўчаты, Валерыя і Алёна, які канверт выбіраеце? Першы.
Вось вы бачыце тлумачэнне, сваволіць, хлусіць, заблытваць, гаварыць абы што і надакучаць. Ну а цяпер даведаемся, які фразеалагізм першы ваш. Пускаць туман. Пустить, заблытвать, скорее. Так. Пускать туман, у нас ёсць адказ. Мы лічым, што гэта хлусіць, заблытваць. Мы прымаем ваш адказ. Калі ласка, другі па ліку фразеалагізм мазоліць вочы. Надакучаць. Мы лічым, што фразеалагізм «мазоліць вочы» – гэта надакучаць. Надакучаць. І гэты варыянт мы прынялі. Добра, дзяўчаты. Наступны фразеалагізм, калі ласка. Хадзіць на галаве. Мы лічым, што фразеалагізм «хадзіць на галаве» значыць «сваволіць». Так, дзяўчаты, прынялі ваш варыянт. І яшчэ адзін выраз. Языком званіць. У нас застаўся адзін варыянт, і ён падыходзіць. Языком званіць, гаварыць абы што. Так, дзяўчаты, усе 4 варыянты мы прынялі. Ну, давайте паглядзім, ці правільна вы супаставілі фразеалагізмы і іх значэнне. Дзяўчаты, гэта правільныя адказы. Малайцы! А вось яшчэ адзін бонус для вас. Пасля таго, як каманда усе 4 варыянты супаставіць правільна, яна мае права на 3 сакрэтныя скрыначкі, у якіх ёсць дадатковыя балы. 40 балаў, 30 і 20. Я не ведаю, колькі балаў у якой. Паглядзім зараз. Вы ўжо можаце дамовіцца, якую возьмеце. Зразумела, што мы выбіраем ружовую. Паглядзім, што ў ёй. 30 балаў вашы, дзяўчаты. Віншуем. Гэта не самая вялікая колькасць. Давайте паглядзім, дзе ж былі 40 балаў у зялёнай, а 20 у блакітнай. У любым выпадку мы вас падтрымліваем і віншуем. Малайцы. Роман і Анастасія. Ваш канверт нумар 2. Тлумачэнне заблытаць, хутка, невядома куды і уцячы. Першы выраз. Дзе ўзяліся ногі? Цяжкавата. А што Роман думае? Гэта невядома куды падыходзіць. Ты думаеш, што невядома куды, а Настя? Больш, наверное, заблытаць. Дзе ўзяліся ногі, мы лічым, што гэта невядома куды. Прынялі ваш адказ. Добра. Даць драпака. Што гэта значыць, калі ласка? Мы лічым, што гэта уцячы. Прынялі і гэты адказ. Дзякуй. Наступны фразеалагізм. Куды ногі нясуць? Скорее всего, как раз таки оно и есть, да. Куды ноги нясуць, мы лічым, што гэта невядома куды. Вы другі раз бераце гэтае тлумачэнне, значыць толькі 5 балаў ужо. Так, і яшчэ адзін выраз. Збіць з панталыку, калі ласка. Мы лічым, што збіць з панталыку гэта заблытаць. Так, і гэты адказ прынялі. А цяпер мы паглядзім, ці правільна вы адказалі, ці правільна супаставілі фразеалагізмы і іх значэнне. А як хочацца атрымаць блакітную, зялёную і ружовую скрыначку, праўда, Роман? Вось яна б спатрэбілась бы тут. Шкада, скрыначкі з'яўляюцца толькі ў тым выпадку, калі ўсе варыянты супадаюць. Вам апладысменты. Лік на гэтую хвіліну 130 у Валеры і Алёны, 85 у Романа і Насці. Разумець адзін аднаго моўчкі – гэта талент, а з паўслова – гэта старанне плюс інтуіцыя. Паглядзім, як яны спрацуюць у 4-м туры нашай віктарыны. Паслухаем умовы конкурсу. Гулец апісвае прадмет па-беларуску, не называючы яго, каб партнёр здагадаўся. На тлумачэнне кожнага малюнка не больш як 10 секунд. Каманды гуляюць па чарзе. Кошт правільнага адказу – 20 балаў. Я бачу ваш уважлівы позірк, Роман. Вы так
хочаце з Насцей паспрабаваць свае сілы ў гэтым конкурсе. Калі ласка, мы вас запрашаем. Першымі на сярэдзіну студыі выйшлі Анастасія і Роман. Менавіта яны аказаліся самымі смелымі. Першы слайд. Гэта птушка зімняя, якая вельмі похожа на вороб'я, жоўтай грудкай, кушае зімой сала. Гэта сініца? Так. Гэта правільны адказ. Наступны слайд для вас. Нешта смешнае, Анастасія. Гэта знак прыпынку, які прыпынае іншае слово у предложенні. Запятая? Так, толькі на беларускам языке. Коска? Так. Малайчына, Настя, ці даўно вам даводзілася расстаўляць коскі ў сказах? Не, кожны дзень раблю гэта. Ну і цудоўна. Наступны слайд. Гэта поле, у якім работаюць камбайні. Гэта працэс зборкі зерна ў полі. Гэта жніво. Наступны слайд. Гэта было сегодня у тебе на работе, на твоей праце. Ты сюда с него шла. Экзамен? Да. Наступны слайд. Кем является тебе племянник, мама, папа? Родственники по-белорусски? Какие они тебе являются? Родные? Не, один. Родный. Так. Наступны слайд. Коли ты яси, он у тебя есть. Аппетит. Да. Настя, скажите, ці цяжка вам было? Не тое, не сёе, іншымі словамі. Скажите, а вы лепш бы патлумачылі Роману гэтыя словы? Нет. Не лепш, так? Гэтыя апладысменты вам. Праходзьце, калі ласка. Дзяўчаты, запрашаем вас. Валерыя, Алёна, выпрабаванне ваша. Першы слайд. Самые родные люди. Бацькі. Гэта правільны адказ, малайчына. Наступны слайд. Жывёла. Дуже вясёлая. Любіць бананы. А обезьяна, как будзе По-беларуску? Гэта малпа. Дзяўчаты, цудоўна. Наступны слайд. Дом, калі яго Будаўніцтва. першая частка, так, шостая нота. Будля. Нет, первая частка плюс эта нота. Будоўля. А я ж называла І будоўлю. дырыжыравала Алёна. На што толькі не адважвалася, але адказ правільны дачакалася. Наступны слайд. Лётаць толькі не ў летаку, а калі з яго. Выпрыгваеш на парашют. Да. Ты сама не прыгнула. Малайчына, цудоўна. Наступны слайд. Еш, і оно так аж... Кислый. Нет, другое. Вязкий. Слишком такое. На Горки. смак. Да. Парашут можна прасцей патлумачыць, чым гэты смак. Горкі. Наступны слайд і апошні. Гэта тое, што нам расказвалі на ноч Казкі. у дзяцін, да? Дзяўчаты, вы цудоўна справіліся. Гэтыя апладысменты вам, вы малайчынкі. Праходзьце, калі ласка.
Калі говорыць пра конкурсы, то пакункі з фразеалагізмамі вы развязалі вельмі нядрэнна, а гэта зрабіць ужо не так і проста, а вам амаль гэта удалося. Затое цяпер вы можаце лёгка карыстацца імі ў паўсядзённым маўленні. Выраз, які адна каманда назвала няправільна, дзе ўзяліся ногі, гэта будзе значыць хутка. Вельмі хутка некуды уцякаць. Удала тлумачылі таксама і па-свойму выявы прадметаў і з'яў. Мне, напрыклад, вельмі спадабалася, як Валерыя і Алёна тлумачылі будоўлю. Тут і будля, і будаванне, а трэба было сказаць будоўля, і вы гэта зрабілі правільна. Ну што ж, поспеху вам у наступных конкурсах. На рахунку команд 250 і 205 очков. І мы пераходзім да наступнага этапу. Урыўкі з класічных літаратурных твораў мы будзем слухаць у гэтым конкурсе, але спачатку пазнаёмімся з яго умовамі. Каманды прыгадваюць аўтараў літаратурных твораў, гуляюць па чарзе, а колькасць балаў за правільны адказ ад 40 да 10 залежыць ад колькасці спроб. На гэты момант крыху меней балаў у Рамана і Анастасіі. І першае выпрабаванне гэтага конкурсу ім. Увага! Скакаў і ўжо на сілу ходзіць, а сонцу ўсё ніяк не шкодзіць. Ні каплі не памог саве, а вочы пасляпіў сабе. І вось аслу нарэшце ясна стала. Каб сонца засланіць, вушэй асліных мала. Гэта байка. А хто яе напісаў, вам трэба вызначыць. Вось якія варыянты. Якуб Колас, Кандрат Крапіва, Янка Купала або Уладзімір Караткевіч. Байки, но это не Владимир Короткевич. Я думаю, Крапива. Скорее. Давай Крапиву. Мы лічым, што гэта Кандрат Крапіва. Гэта правільны адказ. 40 балаў вашым, малайчына Анастасія. Гэта байка «Сава, асёл ды сонца» Кандрата Крапівы. Наступны паэтычны ўрывак для вас, дзяўчаты, Валерыя і Алёна. А слова невуцтва не раз служыла дурням за паказ. Дык вось нарэшце ўзялі, асла ў навуку аддалі. І сталі ўчыць яго чытаць, вучылі нават і пісаць. Асёл так шчыра ўчыцца ўмеў, што кніжкі ўсе як сена з'еў. Вось так бывае. Дзяўчаты, хто ж напісаў гэтыя радкі? Якуб Колас, Уладзімір Караткевіч, Янка Купала або Кандрат Крапіва? Якой-то твор, да, гумарыстычны. Это, наверное, не Колос и не Купала. Не будзе Крапіва другі раз. Янка Купала ці Якуб Колас, я лічу. Паспрабуем. Давай паспрабуем. Дзяўчаты, ваш адказ. Мы лічым, што гэта Янка Купала. Дзяўчаты, гэта правільны адказ, малайчынкі. Байка «Асёл і навука». І напісаў гэтую байку Янка Купала. Дзякуй. Другое выпрабаванне для Анастасіі і Рамана. Увага, вершаваныя радкі. Ці плачу я, ці пяю, ці размаўляю з матуляю, песню сваю, мову сваю я да грудзей прытульваю. І варыянты, хто мог напісаць гэтыя радкі. Геннадзь Бураўкін, Пімен Панченка, Олег Лойка і Янка Купала. Ну, либо Купала, либо Панченко, одна из двух. Паспрабуем адказаць мы. Чые гэта радкі, Раман? Гэта радкі Янкі Купалы. У вас не атрымалася зарабіць 40 балаў, але можна падхапіць 30, 20 або 10, гледзячы з якой спробы вы здагадаецеся, калі ласка. Добра. Если не Купала, мы лічым, што гэта Пімен Панченко. Гэта правільны адказ. Тут я выбрал. Верш «Родная мова». Пімен Панченко напісаў яго, а Раману трэба было прыслухоўвацца з першага разу да слоў Анастасіі, бо яна менавіта такі адказ прапаноўвала. Валерыя і Алёна, яшчэ адно ваша выпрабаванне, калі ласка. Я ўдзячны лёсу, што з усіх краёў ён выбраў для мяне навекі гэты, дзе бальшакі прастуюць між гаёў, а па сцяжынах коцяцца ранеты.
Дзяўчаты, гэта можа быць Геннадзь Бураўкін, Пятро Глебка, Олег Лойка або Янка Купала. Што ты ведаеш пра гэтых аўтараў? Ну, я ведаю, что Янка Купала писал про родный край, да, про родный кут. И Мне здаецца, патрэбна выбіраць паміж першымі тремя. это что же верш? Давай пачнем з Геннадзя да? Бураўкіна. Да? Мы лічым, што гэта Геннадзь Бураўкін. Мы паспрабуем. І гэта правільны адказ, дзяўчаты, 40 балаў вашы. Верш «Удзячны лёсу» напісаў яго Геннадзь Бураўкін. Дзякуй вам за вашы веды і за вашу інтуіцыю, малайцы. На рахунку Валерыі і Алёны 330 балаў. 275 ачкоў у Романа і Анастасіі. І мы пераходзім да апошняга этапу гульні. Вось і наступіў фінальны этап гульні. У ім вам спатрэбяцца рашучасць, рэакцыя і вытрымка адначасова. Перад вамі зараз з'явіцца крыжаванка, якую вы мусіце запоўніць адказамі. Кароткая заўвага. Дыграфы «дж» і «дз» займаюць 2 клетачкі. Увага! Умовы! Удзельнікі разгадваюць крыжаванку па пытаннях. Падае сігнал каманда, у якой гатова версія. За кожны правільны адказ 10 балаў. Першае пытанне. Увага! У якім месяцы пачынаецца навучальны год? І першымі былі Алёна і Валерыя. Гэта верасень. Гэта правільны адказ. Цудоўна! Адгадайце загадку. Стаіць гара пасярод двара, спераду вілы, ззаду мятла. Валерыя і Алёна. Алёна, гэта яе варыянт. Мабыць, гэта карова. Гэта правільны адказ. Другі дзень тыдня гэта Валерыя і Алёна. Мы з Алёнай вырашылі, што гэта аўторак. Гэта правільны адказ, цудоўна. Па-руску воспоминание, а па-беларуску, калі ласка, Лера і Алёна. Та успаміны. Вспомин. Успамін. Адзіночны лік, так. Наступнае. Яна, свае, чые-небудзь. Частину мовы назовіце. І зноў Валерыя і Алёна. І мы ведаем, што гэта прыметнік. А што там? Не прыметнік гэта не прыметнік. Хутка. Займеннік. Гэта правільны адказ. 5 балаў удалося падхапіць Роману і Анастасіі. Цудоўна. Рэагуйце хутчэй. Згадайце прыказку і адкажыце, што выбіваюць клінам. Алёна і Валерыя. Клин клином. Вышибают. Клін клінам выбіваюць, малайчына. Роман, Анастасія, вы ўжо здаліся ці што? Тут кнопочек не нажимать. Так, спрабуем, правяраем кнопку вашу. Націскайце. Шуткую. Працуе, усё працуе. Па-руску жажда, а па-беларуску? І зноў Валерыя і Алёна. Націснулі, дзяўчаты, ваш варыянт. Я пераблытала з жарой і думала, што гэта спякота, але гэта... Мабыць, смага. Цудоўна, гэта правільны адказ. Мабыць, смага, сапраўды так. Наступнае заданне. Адгадайце загадку. Насця, Рома, вы гэта дакладна ведаеце. Румяны Піліп да палкі прыліп. Лера і Алёна. Гэта яблык? Гэта сапраўды яблык. Беларуская народная загадка, так. Наступнае пытанне. Адзёр, ангіна, грып. Гэта... Насця і Роман. Гэта хвароба. Цудоўна, вы маеце рацыю. Аднаго з галоўных герояў
герояў палескай хронікі Івана Мележа звалі? Гэта Васіль. Гэта Васіль. Добра, а другі галоўны герой? Ганна. І Ганна, вядома, малайчына. Яшчэ адно пытанне. Байка Кандрата Крапівы называецца «Дзед і...» Настя і Раман. Дед і баба. Сапраўды так, цудоўна. Ля вытокаў гэтага літаратурнага часопіса стаялі Якуб Колас і Янка Купала. Часопіс назавіце Лера і Алёна. І гэта часопіс «Полымя». Цудоўна, малайцы. Шановныя ўдзельнікі, гульня сёння, як, дарэчы, заўсёды, праляцела на адным дыханні. Цытаты з класікаў не сталі для вас неперадольным бар'ерам. Калі не з першага разу, то з другога вы ўжо абавязкова адгадалі прапанаваныя радкі. Валерыя і Алёна вельмі грамотна разважалі, думалі і затым давалі трапны адказ. А вось Раман і Настя, яны паводзілі сябе больш сціпла, разважалі, думалі і таксама амаль што не памыляліся. А вось словы крыжаванкі лускалі як гарбузікі. Малайцы абедзве каманды, яны мне вельмі спадабаліся. А мне цяпер думай, што рабіць з тымі жменькамі. Валерыя і Алёна мяне здзівілі сваімі грунтоўнымі ведамі. Калі трэба было долучаць, напрыклад, слова да палявання, яны долучылі слова «дзікае». І тут жа Валерыя вспомніла пра твор Уладзіміра Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха». Гэта было вельмі прыемна. Таму я хачу са сваёй кішэнькі даць ім 15 балаў. 15 балаў заслуговая другая каманда. Гэта Раман і Настя. Гэта менавіта ў іх усмешка была фальшывая, а стрымгалоў імчацца. Гэта таксама такія цікавыя словы, якія яны знайшлі да прапанаваных. Малайцы, я ім аддаю таксама 15 балаў. Віншую. Телегульня сваімі словамі завяршаецца. Сёння першай стала каманда Валерыя і Алёна. У іх 435 балаў. Цудоўна гулялі Раман і Анастасія. У іх 315 балаў. Цудоўна. Усе ўдзельнікі сённяшняй віктарыны атрымліваюць у падарунак слоўнікі з улікам новых правіл беларускай арфаграфіі і пунктуацыі. Няхай для вас не стане адкрыццём, што альяс – гэта расліна з тоўстымі калючымі лістамі, якую вельмі любілі вырошчваць на вокнах нашы бабулі. А гарышча – гэта прастора ў хаце паміж столлю і дахам. Толькі так і не інакш. Гаварыце і пішыце без памылак сваімі словамі. З вами была Лена Трацэнка. Да наступнай сустрэчы. Дуже прыемныя, яркія ўражанні ад сённяшняй гульні. Багата новых слоў. Дапамаглі такія базавыя веды, якія закладаюцца ў школе. І нават чытайце кнігі. Спрабуйце абавязкова. І калі блытаеш прыметнік з займеннікам, нічога страшнага не здарыцца. Тут двойку не паставяць. Вялікі дзякуй Насці і Роме за такую інтарэсную гульню. Яны вельмі моцныя сапернікі, таму нам было вельмі цікава, і мы хацелі з імі яшчэ пагуляць.